Добры дзень, мяне завуць Клепчык Кацярына. Я вучуся ў восьмым класе Свіслацкай сярэдняй школы Асіповіцкага раёна. Пад казачным дубам над Нёманам сінім хлапец прызнаваўся ў каханні дзяўчыне, і рэхам той шэпт адгукаўся між гаю: «Кахаю, кахаю, кахаю, кахаю». Я чула пяшчотнае, шчырасці поўнае, маё беларускае, роднае, кроўнае, такое сваё і такое чароўнае, такое ласкавае, цёплае, чыстае, як сонца агністае, як Нёман празрыстае, як казка, быліна, як песня жаданая, дагэтуль яшчэ ў жыцці неспазнаная, вясновае сонца ад шчырага сэрца. Яно празвінела над хвалямі ў рэчцы, вятрыска шаптаў яго з лісцем між гаю: «Кахаю, кахаю, кахаю, кахаю», шапталі яго сенажаці, дуброва, людзьмі перачутае, некаму нова, адзінае, дзіўнае, светлае слова: «Кахаю, люблю». Беларускаму краю бясконцае слова «люблю» паўтараю. Калоссем жытнёвым, зялёнай дуброве кажу гэта слова на матчынай мове.